Добрый дзень яшчэ раз. Калі раптам хто далучыўся нечакана толькі зараз, у нас другая лекцыя з курса, які завецца Ігнат Абдзіраловіч і ягоны час. Я зноў жа такі дакладна не помню назву. Глядзіце, давайте зробім 4 папярэднія заўвагі. Першае, меў няшчасце паслухаць уласную лекцыю крыху на Ютубе і это хто там так гудзіць? Сутыкнуўся з тым, што у нас з тым, што чуўшы яшчэ пакуль што пісацель, а не пісьменнік, а не чытач лекцый, мяне зашмат там всякіх аканняў і воськанняў, таму прашу прабачэння і пастараюся выправіцца, але, напэўна, адразу таксама не атрымаецца. Другое. Сённяшняя лекцыя будзе найбольш, так бы мовіць, эксперыментальнай з усіх, у тым сэнсе, што калі нават з'явілася ідэя гэтага курса, мы з Ігорам Бабковым абмяркоўвалі, ён казаў, што, маўляў, вось у цябе ёсць артыкул па Віктару Вальтару, ну і пра яго таксама распавядзі. У той час я меркаваў, што Віктар Вальтар гэта нешта зусім іншае і не бачу месца яму у гэтым курсе. Але, як я і казаў мінулага разу, самі падзеі апошнія ўнеслі пэўныя карэктывы, і акурат такая карэктыва звязана з тым, што я ўсё ж такі вырашыў Віктара Вальтара улучшыць у гэты курс, бо акурат зараз сталася відавочным тое, што в прынцыпе і так відавочна, але не прамаўляецца і прамінаецца ў штодзённым жыцці, у тым сэнсе, што дзяржава, па вялікім рахунку, гэта акурат такі чалавек у чорным з гумавым дружком, які можа ў любы момант цябе выцяць і яшчэ сказаць, што, маўляў, а мне за гэта нічога не будзе. У тым сэнсе, што я тут нават не кажу нейкія левацкія ці марксісцкія догмы, а нават любы палітолог вам скажа, што вызначэнне дагэтуль трывае вэбраўскае, у тым сэнсе, што перадусім дзяржава вызначаецца як інстытут, які мае манаполію на гвалт. Вось, і гэтай такі ж сакрэт полішынеля, так ці інакш, мы змушаны з ім зараз мець справу і неяк асэнсоўваць. Гэта першае. І другое, гэта пытанне відавочнае, якое стаіць перад шмат кім з беларусаў, і адначасова з гэтым, якое я і сам спрабую асэнсаваць, калі ў нас ёсць гэты відавочны і несправядлівы гвалт, ці можа быць адказам на яго гвалт з нашага боку. І зноў жа такі ўжо згаданы марксізм, ёсць, ну, прынамсі, 3 прынцыпы, паводле якога рэвалюцыянеры марксісты лічылі, і некаторыя з іх працягваюць лічыць, што адказам на гвалт дзяржавы як гвалт мусіць быць рэвалюцыйны гвалт, які скасоўвае ўвогуле гэтую гвалтоўную гісторыю чалавецтва. Гэта, уласна, нейкія справядлівыя мэты, якія апраўдваюць застасаванне гвалту. Гэта гісторыя, якая вызначае пераможцаў і якая, калі не надае рэвалюцыйнаму тэрору справядлівасць, то прынамсі апраўдвае яго.
І трэцяе, той момант, які, напэўна, найбольш запатрабаваны зараз, гэта пэўная суб'ектыўнасць, рэвалюцыйная суб'ектыўнасць як чалавек, які зыходзіць не з сваіх уласных асабістых мэтаў, а дзейнічае ў імя гісторыі, будучыні і агульнага чалавецтва. Ёсць такі крыху спрэчны, ну, не крыху, проста спрэчны гегельянскі момант тут у тым сэнсе, што вось ёсць пралетар, у яго ўсё забранае, і таму ён дзейнічае ў імя не асабістых мэтаў, а ў імя чалавецтва як такога. Бо адмаўленне ўсяго астатняга адпаведна надае яму вось гэты статус агульначалавечага суб'екта. Ну вось, адпаведна, шлях тэрору, скажем так. Узгадваючы папярэднюю лекцыю, у нас ёсць адвечны шлях, які я зарыфмаваў з Кастанедай у тым сэнсе, што гэта шлях з сэрцам. Шлях з сэрцам у тым сэнсе, што па яму ісці проста, ён надае шчасце, і ён адчуваецца як шлях любві. А ёсць шлях без сэрца, па якому шмат хто змушаны ісці ў імя нейкіх месіянскіх ідэалаў. Гэта вось уласна такое слоўца Канчэўскага, месіянізм, які ён вельмі яму не падабаецца. І паспрабуем сёння разам з Віктарам Вальтарам і ягоным раманам зразумець, чаму гэты месіянскі шлях можа не падабацца у тым ліку і Канчэўскаму. Атрымліваецца, у нас такая вось, у мяне атрымалася такая антаганістычная рыфма, з аднаго боку адвечны шлях Канчэўскага, з другого боку такі шлях без сэрца, шлях тэрору, які можна знайсці парасткі якога, нейкія намёкі на які можна знайсці ў Віктара Вальтара. Вось дзеля гэтай рыфмы я і ўставіў Віктара Вальтара у якасці яшчэ аднаго героя нашых лекцыяў. І зноў жа такі, гэтая лекцыя будзе эксперыментальная ў тым сэнсе, што ў ёй будзе шмат вось такіх рыфмаў. Ну, я кажу не пра зусім дакладную паэтычную рыфму, а такую гістарычную рыфму у тым сэнсе, што часам паміж асобнымі мыслярамі ёсць гэтае нейкае дзіўнае перагуканне, якое нават не заўжды можна рэканструяваць аналітычна, адкуль з'яўляецца гэтае падабенства, але часам вельмі карціць пайсці шляхам вось гэтых нібы рыфмаў. І ў нас сёння будзе шмат такой вось паэзіі, інтэлектуальнай гісторыі замест аналітыкі. Трэці момант, гэта можа яшчэ трэба было сказаць на папярэдняй лекцыі, але сёння тым больш нагода. Мы размаўляем пра заходнюю Беларусь. Але трэба разумець, што заходняя Беларусь гэта не проста сённяшняя Рэспубліка Беларусь, адцятая недзе на захад ад Менску. Гэта не зусім і нават зусім не Гародня, Пінск, Берасці і гэтак далей. А калі мы кажам пра такую ментальную геаграфію, заходняя Беларусь нашмат большая, чым сённяшні захад нашай дзяржавы. В прынцыпе, сам механізм такого пашырэння таксама зразумелы. Вось у нас зараз гэты час, калі адбываецца разасабленне з аднаго боку дзяржавы, з другого боку грамадства і культуры, і вось гэтая сітуацыя разасаблення
дае пэўныя цэнтрабежныя сілы, якія выбухаюць Беларусь навонкі. Мы бачым такі нечаканы нават феномен, калі по ўсяму свету адгукаюцца беларусы, беларуская эміграцыя і асэнсоўваюць сябе як беларусаў. А мы кажам пра міжваенны перыяд, калі гэтая сітуацыя разасаблення дзяржавы і культуры ці грамадства трывала цягам амаль 2 дзесяцігоддзяў. І адпаведна гэтыя цэнтрабежныя сілы нашмат больш выявілі сябе. Таму, калі мы кажам пра заходнюю Беларусь, гэта такі сістэма архіпелагаў адпаведных. У нас ёсць, калі мы кажам пра беларускую хрысціянскую дэмакратыю і перадусім каталіцкі беларускі праект, у нас ёсць такі трохкутнік, гэта Лёвен, дзе навучаўся Фабіян Абрантовіч і куды таксама патрапіць паваенная эміграцыя. Гэта цэнтр на той час і нават на сёння спадарня Ірына Дубянецкая не дасць мне схлусіць, адзін з асноўных цэнтраў неатамізму. Лёвен, адпаведна, бельгійскі. Гэта відавочна Рым, дзе знаходзіцца папскі сталец, і, як не дзіўна для тых, хто не ведае гэтай гісторыі, гучыць Манчжурыя, куды трапляе і Фабіян Абрантовіч, і шмат хто з нашых каталіцкіх беларускіх дзеячаў, што звязана з неаўніяцкім праектам. Недзе ў сярэдзіне гэтага трохкутніка знаходзіцца другая. Так? У нас ёсць у гэтай архіпелагу заходняй Беларусі асобная кропка Беластоку. Беласток, калі мы кажам пра першую 1905 года рэвалюцыю расійскай імперыі, гэта своеасаблівая сталіца анархізма. І нават у міжваенны час мы бачым, што Беласток вельмі звязаны з такімі вось анархійскімі праектамі, нейкім, як кажуць сёння, правым дзеяннем, то бок там у нас ёсць працэс 45 і шматлікія іншыя падзеі, звязаныя з нейкай тэрарыстычнай дзейнасцю і гэтак далей. У нас ёсць відавочна Коўня, Каўнас сучасны, дзе дзейнічае Ластоўскі, які развівае свой крывіцкі праект, і гэта вось такі полюс, дзе беларушчына прарастае у балтыйскі і літоўскі праект. І гэта уласна Вільня і Віленшчына. Міжваенная Віленшчына гэта, тут у нас не прасторавая разлегласць, а хутчэй гістарычная, у тым сэнсе, што ёсць такі мядзвежы куток другой Рэчы Паспалітай, ці проста Польшы, які разглядаецца як уласна, вось Крэсы. Недзе на ўсходзе у нас ёсць Вільня. А з другого боку, яна ўвесь міжваенны час не пазбаўляецца сваіх гістарычных каранёў і гэтага адчування сталічнасці і сваёй гістарычнасці. Гэта з аднаго боку, то бок ёсць гісторыя сталіцы Вялікага княства, ёсць нейкі крэсавы адцінак і мядзвежы куток, дзе ўсё ж такі пры гэтым ёсць універсітэт наўпаўсталы, і ёсць прарастанне ў прышласць, прычым такое разгалінаванае. У тым сэнсе, што міжваенная Віленшчына паступова брыняе сваімі праектамі будучымі. Гэта відавочна у нашым кантэксце крывіцкая Мекка, у тым сэнсе, што альтэрнатыўная сталіца беларушчыны, але гэта ў той жа час паўночны Іерусалім, у сэнсе
адзін з асноўных полюсаў габрайскай культуры. Гэта, уласна, будучы Вільнюс у сэнсе сталіцы Літвы. Гэта, можна сказаць, такі, ну, прынамсі, першую палову 20-х гадоў Пецярбург у выгнанні, у тым сэнсе, што сюды трапляюць шмат хто з эмігрантаў рускіх, і у той, там, здаецца, 21-22 год тут чытаюць лекцыі і Гіпіус, і Мережковскі, і той же Суліма, пра якога мы будзем казаць на наступнай лекцыі. Ён спачатку актыўна спрачыняецца да рускамоўнага расійскага праекту, у сэнсе выдае шматлікія газеты на рускай мове, спрабуе зладзіць нейкія імпрэзы, звязаныя з рускай культурай і гэтак далей. Уласна, польскамоўныя аўтары — гэта, па-першае, так званы інстытут бадань Всходу, калі з'яўляецца гэта адчуванне жыцця на мяжы і такі досыць апакаліптычны настрой, у тым сэнсе, што вось у нас апошняя мяжа заходняй цывілізацыі, якая відавочна не пратрывае доўга, і хутка ўсё скончыцца, і пры гэтым такая зацікаўленасць усходам і, уласна, бальшавіцкім праектам. І тут у нас яшчэ і караімістыка, ну, у сэнсе караімы, з'яўляюцца навуковыя часопісы і гэтак далей. Адным словам, можна толькі марыць пра тое, што калі-небудзь прыйдзе час, і мы здолеем, не гледзячы на ўсе свае там нацыянальныя і ідэалагічныя нейкія ідэалагемы і нацыянальныя нейкія пачуцці, супольна з усімі нашымі суседзямі напісаць інтэлектуальную гісторыю міжваеннай Віленшчыны, і, напэўна, гэта будзе адна з найбольш цікавых кніг, якія толькі можна пагартаць. Прычым, вось гэта, яшчэ зраблю такую завагу, вось гэтая такая стракатасць, падзеленасць між рознымі нацыянальнымі культурнымі праектамі тагачаснай Віленшчыны дае досыць цікавыя гісторыі. Паглядзіце, напрыклад, Шылкарскага, ну, гэта філосаф. І атрымліваецца, ну, чалавек, які напісаў нешта па-руску, па-расійску, напісаў нешта па-польску, дзейнічаў у міжваеннай Літве, выкладаў у Коўне. І калі глядзіш, гэта проста нейкія нібыта тры асобы. Ёсць літоўскі Шылкарскі, ёсць польскі і ёсць рускі, якія між сабою амаль не стасуюцца. І той же самы Суліма, пра якога я ўжо згадаў, ён жа пэўны час ліставаўся з Блокам, пісаў рускамоўную літаратурную крытыку, і той самы Блок казаў, што усяго там, здаецца, ці 3, ці 5 чалавек мяне зразумелі, і сярод іх пералічваў Суліму. І тады атрымліваецца вось такая гісторыя, што ёсць рускі Суліма, у тым сэнсе, што там пішуць пра ягонае гэта ліставанне з Блокам, пра ягоную рускамоўную літаратурную крытыку, пра ягоныя выдавецкія і газетныя праекты рускамоўныя. Ёсць беларускі Суліма, пра якога пішам мы, ну і там крыху нават залятае у польскую гісторыю. І зноў жа такі атрымліваецца нейкі персанаж з трох абсалютна розных і несумяшальных асобаў, пры тым, што насамрэч асоба адна. І яшчэ крыху так гарэзліва я б на всім гэтымі прасторамі, кропкамі і так далей памясціў бы зорнае неба над намі словамі Канта, у тым сэнсе, што над гэтым архіпелагам
беларушчыны распасціраецца космас, дзе найбольш відавочна заблукала і правалілася душа нашага летуценніка Драздовіча, але як першы філосаф Фалес аднойчы заглядзеўся ў зорнае неба і зваліўся ў яму, так наш Драздовіч, заблукаўшы побыце, зваліўся ў гэтыя зоры і амаль ўсё жыццё пражыў сярод зор. Але вось гэтая тэма зорнага неба над намі, яна не толькі Драздовіча, сёння мы будзем казаць пра Сатурн, і вось ізноў жа такі гэтую зваблівасць нябёсаў, і агулам таксама такая думка ў мяне вітае, што ёсць тэма зорнага неба над намі з'яўляецца ў Богдановича, крыху сцішваецца пасля ў такой сацыяльна-нацыянальнай паэзіі і наноў разгараецца ў заходняй Беларусі. І апошняе, трэба некалькі словаў сказаць уласна пра нашага сённяшняга героя Віктара Вальтера. Ён нарадзіўся ў тагачасным Двінску, гэта сённяшні Даўгаўпілс. Ну, ізноў жа такі, я кажу, што заходняя Беларусь тагачасная, гэта не сённяшні захад нашай рэспублікі. І вось я прамінуў яшчэ адну галоўную кропку. У тым сэнсе, што Віктар Вальтер навучаецца ў Празе. І папярэдне я мусіў яшчэ ўзгадаць, але скажу гэта зараз адпаведна. Заходняя Беларусь тагачасная – гэта яшчэ і Чэхаславаччына. Чаму? Таму што у нас ёсць Томаш Масарык. Напэўна, другі пасля Марка Аўрэліуса філосаф на стальцы дзяржавы, як у свой час марыў Платон, але ўжо не імператар, а толькі прэзідэнт. Томаш Масарык навучаўся, быў звязаны з Расіяй, меў да яе пэўныя сентыменты, і адпаведна у Чэхаславаччыне з'яўляецца так званая руская акцыя. Гэта асобная падтрымка грашовая на навучанне эмігрантаў з расійскай імперыі. Але нягледзячы на тое, што завецца яна руская акцыя, яна была скіравана на ўсе большасць нацыянальных прадстаўнікоў расійскай імперыі, і у тым ліку і беларусаў. І у нас у Празе з'яўляецца цэлае суквецце беларускага студэнцтва, якое навучаецца у адным з асноўных тагачасных цэнтраў адукацыі веды, і там у нас Томаш Грыб і гэтак далей, гэтак далей. І вось сярод гэтага студэнцтва сапраўды навучаўся Віктар Вальтер. Адвучыўшыся ў Празе, ён вяртаецца ў родны Двінск, дзе настаўнічае, робіць настаўнікам. Вяртаецца хворы на сухоты і, уласна, у 31 годзе памірае. За гэта, то бок, пражыў ён таксама, як і Канчэўскі, зусім не шмат, 29 год. Паспеў надрукаваць у заходнебеларускай прэсе некалькі сваіх аповесцяў пад псеўданімам Янка Палын. І цікава, напрыклад, той же Суліма сваіх літаратурнай крытыкі адзначыў гэтай аповесці і сказаў, што ускладае вялікія надзеі гэтага аўтара.
Але калі вось пра Канчэўскага мы кажам, што гэта міф пра тое, што адвечным шляхам ніхто не чытаў і яго ледзьве не выпадкова знайшлі ў 80-е і тады прачыталі, то раман «Роджаныя пад Сатурнам» акурат сапраўды напаткала такая судьба. То бок Віктор Вальтер напісаў яго ў стол. Ужо пасля гэты раман быў знойдзены, выдадзены, і нягледзячы на тое, што чытачоў яго не так і шмат, але ён, па-першае, не такі ўжо і дрэнны, а па-другое, сапраўды, можа, больш перагукаецца з нашай сучаснасцю, чым са сваім родным міжваенным часам. У нас ёсць цалкам такі гарадскі раман пра беларускае студэнцтва, якое абмяркоўвае розныя праекты беларушчыны, якое не столькі сутыкаецца з гэтай агрэсіўнай міжваеннай рэальнасцю, колькі увесь час нешта спрачаецца, губляецца ў нейкіх асабістых звадах, калі гэтая беларушчына часам распушчаецца ў нейкіх пабутовых дробязях. Адпаведна, раман у нас пра беларускае празкае студэнцтва. Ну і што мяне уласна ў ім цікавіць, у тым, што галоўны герой напрыканцы рамана абірае шлях гвалтоўнага адказу на гвалт з боку дзяржавы. У яго нічога не атрымліваецца, але ён з Прагі вяртаецца ў Беларусь, каб стаць, уласна, беларускім тэрарыстам. Ну і вось адна з асноўных сённяшніх рыфмаў у тым, пра якія я казаў, палягае ў тым, што ўсё гэта мне вельмі нагадвае Вальтера Беньяміна. Чаму? Па-першае, так, нават смехам можна сказаць, што ёсць гэтае перагуканне Віктор Вальтер і Вальтер Беньямін. Але ёсць яшчэ адно вельмі дзіўнае супадзенне, якое мяне ўвесь час бянтэжыць. Зонтак піша біяграфічную нататку пра Беньяміна і называе яе «Пад знакам Сатурна». Чаму? Таму што у шматлікіх тэкстах Беньяміна расцярушаны гэтыя спасылкі на тое, што я нарадзіўся пад знакам Сатурна. Сатурн – гэта зорка, якая нараджае такіх роспачных меланхолікаў, якія рассінхранізаваныя ў сваёй разважлівасці з часам і з падзеямі. І вось гэтая тэма Сатурна, не ведаю, мне падаецца, вы таксама мусіце пагадзіцца, зусім нечакана два зусім розных дзеяча, мысляра раптам пішуць вось гэтую думку: мы нарадзіліся пад знакам Сатурна ці роджаныя пад Сатурнам. Ужо гэта змушае падумаць, чым тут справа і адкуль гэтае вось нечаканае перагуканне. А у Беньяміна ёсць праца, якая мяне зараз найбольш цікавіць, гэта да крытыкі гвалту. «Zur Kritik der Gewalt», і я не проста зараз сказаў па-нямецку, бо нямецкі «Gewalt» досыць цяжка перакласці, у тым сэнсе, што найперш гэта гвалт,
Але яшчэ гэта і улада ў сэнсе палітычная. І таму, калі немец кажа Gewalt, то ён найперш думае пра гвалт і палітычным абшары і гвалт як механізм палітыкі. І калі Вебер кажа, што дзяржава вызначаецца сваёй манаполіяй на гвалт, ён ізноў ж такі кажа, што гэта манаполія на Gewalt. Тэкст, вось, зраблю такую здагадку, мне падаецца, што гэты невялічкі і досыць дзіўны тэкст будзе адным з асноўных сацыяльна-філасофскіх тэкстаў, прынамсі, бліжэйшага дзесяцігоддзя. Глядзіце, напрыклад, у нас ёсць ізноў папулярны Агамбен, пра якога зараз шмат згадваюць і які таксама шмат што напісаў за апошні год з нагоды кароны, і ў яго ёсць гэтая тэма біяпалітыкі, і ў яго гэтая тэма біяпалітыкі абапіраецца на паняцце голага жыцця. Дык вось, гэтае самае голае жыццё, гэта акурат з тэкста Беньяміна. У нас ёсць Джудит Батлер, якая зараз актыўна распрацоўвае тэорыю негвалтоўнай палітыкі. І зноў ж такі мы глядзім, што яна свае думкі абапірае на тэкст Беньяміна. Я там паглядзеў, у нас у наступным годзе чакае выданне Стэнфордскага універсітэту амаль на 400 страніц, цалкам прысвечаныя гэтай працы Беньяміна, пры тым, што яна сама там старонак 15 максімум. Вось. Тэкст такі спецыфічны, у тым сэнсе, што там ёсць вельмі цікавая, узважаная аналітычная частка і такое адарванае, і зноў жа такі, як сёння ўжо не раз казаў, паэтычная працяг ці другая частка. Ёсць пачатак аналітычны. Беньямін кажа, давайте паглядзім на гвалт у сэнсе Gewalt. Ён становіцца уласна гвалтам у звязку з маральнасцю і палітыкай. Любая прычына, любое ўздзеянне будзе прачытана як гвалт толькі калі яна звязана з паняццямі права і справядлівасці. Адпаведна, у нас з'яўляецца дзве магчымых тэорыі, гэта ўласна натуральнае права і пазітыўнае права. Гэта такое старое размежаванне, вядомае ў тым сэнсе, што ёсць тэорыя натуральных правоў, там чалавечая свабода — гэта прыроджанае права і так далей. І ёсць розныя пазітыўныя, так званыя, прававыя тэорыі, якія разглядаюць права ў ягонай гістарычнай дадзенасці. Ён кажа, адпаведна, у нас ёсць меркаванне пра гвалт з пункту гледжання мэтаў. Гвалт апраўданы, калі ён дастасаваны ў дзеля справядлівых мэтаў, і у нас ёсць тэорыя сродкаў, што гвалт — гэта адпаведна сродак, і зноў жа такі павінна быць справядлівае выкарыстанне сродкаў. І адпаведна, вось на перакрыжаванні гэтых двух тэорыяў узнікае ідэя, што калі гвалт дастасоўваецца як сродак у імя справядлівых мэтаў, ён можа быць апраўданы.
Бенjamін кажа, што ўсё гэта добра, але мы пры гэтым крытыкуем нейкія асобныя моманты, а не разглядаем сам прынцып гвалту, ці можна крытыкаваць яго як такі. І ён разважае пра тое, што гвалт у чалавечым соцыуме выкарыстоўваецца дзеля двух мэтаў. Гэта усталяванне права і падтрыманне права. Падтрыманне права гэта вось тая самая манаполія. Усталяванне, ён кажа, што насамрэч, калі мы паглядзім любую вайну, любы заваёў, ён сканчаецца мірам, калі гэтая новая сацыяльная рэальнасць замацоўваецца ў праве, і права, па сутнасці, з'яўляецца працягам вайны. Тэма, якую пасля будзе шмат пісаць і думаць Фуко. Ён гэта ўсё звязвае з лёсам. Па-першае, закон пагражае нам як лёс, па-другое, закон, як кажа Бенjamін, ёсць укаранаваны лёсам гвалт. Вось. І у гэтых катэгорыях ён бачыць міф. У тым сэнсе, што міф гэта асноўная катэгорыя, лёс гэта асноўная катэгорыя міфу. Ён там спасылаецца на антычную міфалогію, на тое, што дзейнасць антычных багоў гэта такая дзейнасць па усталяванню закону. І вось пачынаецца такая ўжо дзіўная частка, пра якую шмат хто пісаў і ніхто не змог зразумець. Катэгорыі міфа Вальтер супрацьпастаўляе катэгорыю рэлігіі і Бога. Выратаванне ад гэтага міфалагічнага гвалту, працягам якога з'яўляецца чалавечыя законы, ёсць боскі гвалт. І вось ён уводзіць гэтую катэгорыю боскага гвалту, які, па сутнасці, мусіць цалкам скасаваць усю папярэднюю гвалтоўную гісторыю чалавецтва. І там такія дзіўныя развагі у сэнсе, што міфалагічны гвалт пралівае кроў, боскі гвалт анігілюе, не пакідаючы ні каплі крыві, міфалагічны гвалт карае і робіць чалавека вінаватым, боскі гвалт гэта збавенне, гэтак далей. Такія супрацьпастаўленні, якія зразумелыя ў сэнсе супрацьпастаўлення міфа і рэлігіі, але усе чытачы гвалту усе чытачы Бенjamіна так і не змаглі зразумець, што гэта за такі боскі гвалт і што пад гэтым ён маў на ўвеце. Але вось Бенjamін у нас зразумела, што левы мысляр і таксама тэарэтык пралетарскай рэвалюцыі, і вось ёсць гэтая ідэя нейкага выратавальнага боскага гвалту, які скасоўвае папярэднюю гісторыю і дае магчымасць трапіць у нейкую зусім іншую прастору гісторыі без гвалту. Гэты тэкст проста пакладзем у якасці такой рамкі для далейшых развагаў. Роджаны пад Сатурнам. Я калі напісаў артыкул па гэтаму раману, даслаў Польшу, адным словам, да мяне ён вярнуўся увесь пакрэмзаны чырвоным, і невядомы мне рэцэнзент не рабіў выпраўленні, а ўвесь час са мной спрачаўся, у тым сэнсе, што маўляў, гэта зусім не філасофскі раман, і дарма я сюды прыплёў Бахціна з ягоным дыялагізмам, але рэцэнзент гэты мяне не пераканаў рэдакцыю, таму я ўсё ж такі буду настойваць.
перад намі філасофскі раман. Філасофскі раман у тым сэнсе, што як раманы Дастаеўскага называюцца філасофскімі. У тым сэнсе, што тут не проста выказваюцца нейкія філасофскія ідэі, але ягоныя героі апантаныя імі. Яны пражываюць філасофскія ідэі, уласна, як героі Дастаеўскага. І пры гэтым мы бачым, па-першае, дух вось гэтага пражскага студэнцтва, па-другое, мы бачым некаторых сапраўдных гістарычных асобаў. Тут у нас ёсць і Янка Станкевіч, і Томаш Грыб, і Пётр Рачэўскі, і іншыя. Філасофія нашага галоўнага героя Тугоўскага досыць простая і, можа быць, нават была бы смешная, калі б не трагічны лёс. Вось гэта акурат гэтае перажыванне філасофскай канцэпцыі як свайго жыцця. Мы яго сустракаем, калі ён піша так званую споведь самагубцы, кніга для ўсіх і не для кого, відавочная адсылка да Ніцшэ. І мы з ім развітваемся, калі ён гіне недзе ў Карпатах, і Вальтер вельмі цікава сканчае свой раман, што снег зацярушваў аркушы паперы. То бок замест жывой асобы засталася папера, на якой распісаны гэта споведь самагубства, кніга для ўсіх і не для кого. Нават я тут працытую гэтае разасабленне, звязанае з гэтым месіянствам, словамі Канчэўскага, яно адлюструецца там такой радкі Тугоўскі згубіў ужо тую непасрэднасць пачуццяў, тую жывасць адчуванняў, якая бывае ў жывога, зацікаўлена жыццём чалавека. Другімі словамі, ён глядзеў на жыццё, як даследчык глядзіць на марскую свінку. Вось гэтае адносіны да свайго ўласнага жыцця, як да аналізу марской свінкі, гэта адлюстраванне пэўнай сітуацыі мадэрна як эпохі. І гэта пачуццё мадэрнага часу як гвалта над асобай, якая спараджае адчужэнне, вельмі дакладна акрэслена ў гэтым рамане. Пры тым, што вось гэтая сітуацыя дадзена непасрэдна. У нас ёсць Прага, якая жыве насычаным баемным інтэлектуальным жыццём. І у нас ёсць беларускае студэнцтва, якое яшчэ учора жыло у вёсцы цалкам у традыцыйных рытмах, і гэта несупадзенне найбольш зырка адбіваецца ў іх вачах. Адпаведна, атрымліваецца такая сітуацыя, калі падхопленыя нейкімі месіянскімі ідэямі, людзі не беспасрэдна векавуюць сваім уласным жыццём, але ухіляюцца і бягуць у нейкае вонкавае сузіранне, спрабуючы уплесці сваё жыццё ў нейкі канчатковы вырак наратыў. Бягуць ад уласнага жыцця, бо гісторыя і цела разглядаюцца як крыніцы гвалту. Гісторыя. Вось калі мы паглядзім, як узгадвае наш Тугоўскі гістарычныя падзеі, яна для яго нешта цалкам вонкавае і раптоўнае. Там
як у рамане ўводзяцца нейкія моманты гістарычныя ўзгадак рэвалюцыйных падзей. І тут ударыў гром, настала вайна. І вось раптам рэвалюцыя. І раптам, нечакана, кінуўшы некалькі бронецягнікоў, пакінуўшы трупы на вуліцах, бальшавікі здалі Харкаў. Паўсюль гэта раптам, гром, абсалютная нечаканасць і адарванасць гістарычных падзеяў ад канкрэтнага індывіда і асобы Тугоўскага. Ёсць там такі вельмі насычаны адцінак, у якім мы прачытваем, як сучаснікі перажывалі падзеі рэвалюцыі. Читаю. Яшчэ на іх вачах валялася прыкрытая рагожа акрываўленыя трупы матросаў і жаўнераў, а яны хацелі новых ахвяр, новай крыві. Па вуліцах гналі на расстрэл кучкі людзей. Хто ведае, вінаватых ці не. Нёслых галаву за ідэі, ці можа проста за якую-небудзь помсту якога-небудзь узлаванага абывацеля. Іх вялі светлым, радасным, сонечным днём, калі ўсё казала аб жыцці, калі ў мясцовых садах гуляў разубраны натоўп і чырыкалі весёла птушкі, вялі на круты бераг і там кулемётамі касілі як жывёлу. Вось, чтобы не казаць пра там літаратурныя здольнасці Вальтера, але мне падаецца вельмі дакладна перададзены псіхалагічны стан, калі у нас ёсць два фразеологизма: косить як траву и забивать як жывёл, які сутыкаюцца між сабою, заастрэмліваюць адзін аднаго, і атрымліваецца такая вось захлынаючаяся ў сваёй семантыцы фраза. Па сутнасці мы кажам гісторыю сваёй непасрэднай дадзенасці для героя Вальтера Тугоўскага. Это такі самы кашмар, як гісторыя свайго народу для Стівена Дэдала, уласна героя Джойса, ад якога ён па ўласных словах спрабуе ўвесь час прачнуцца. Але і нейкія асабовыя цялесныя перажыванні для нашага героя таксама прастора адчужэння і разасаблення. Па-першае, у нас і там ёсць гэтая гісторыя кахання, калі няшчасны ў сваім каханні да галоўнай гераіні Тугоўскі губляе сваю цнатлівасць з прастытуткай і ўвесь час думае, што яго сіфіліс, і пасля уласна дамагаецца гэтай вярхоўскай, але менавіта з ідэяй, што ён яе заражае сіфілісам, і гэта выглядае як цалкам гвалтоўныя дзеянні. А з другога боку, вось гэтая новая медычная антрапалагічная веда, якая адасабляе асобу ад уласнага цела, у тым сэнсе, што ні адзін з сумоўцаў Тугоўскага кажа: у цябе проста неўрастэнія. То бок усе гэтыя душэўныя парывы, ягоныя разважанні і гэтак далей адасабляюцца новай антрапалагічнай ведай, якая кажа, што а што тут такога, гэта неўрастэнія. Ёсць яшчэ адзін цікавы момант, калі бацька Кірыла, гэта яшчэ адзін герой, кажа: навошта ты закахаўся ў гэтую вярхоўскую, падумай, чаго там кахаць, па-мойму, толькі пахучы кавалак мяса. Вось ізноў жа такі сітуацыя, вяртаемся як бы крыху назад, сітуацыя мадэрна міжваеннага часу, вельмі гвалтоўнага адносінах да асобы. Гэта гісторыя, у якой не знаходзіць сябе чалавек, якая разглядаецца як нейкая цалкам вонкавая пагрозлівая стыхія. І гэта ўласнае цела, якое ператвараецца ў пахучыя кавалкі мясу.
выйсці адсюль наш Тугоўскі спрабуе знайсці у своеасаблівым месіянстве бацькаўшчыны. І тут, як мне падаецца, можна ўбачыць, уласна, што так не падабалася нашаму галоўнаму герою Канчэўскаму у месіянстве. Ёсць гэтая грамада беларускага студэнцтва, якая лічыць, што нягледзячы на розныя погляды, на розныя ідэалагемы, на розныя жыццёвыя шляхі, усіх іх аб'ядноўвае гэтая агульная рэперная кропка Беларусь, у якую яны плануюць вярнуцца. Але тая самая гераіня Вярхоўская кідае такую фразу: «Мы разумеем Беларусь по-рознаму». У тым сэнсе, што аказваецца, што гэты шуканы прынцып, які мог злучыць Беларусь, як тады казалі, у яе этнаграфічных межах, і адначасова гэтае падзеленае беларускае студэнцтва ў нейкае адзінства, сам гэты прынцып, наратыў бацькаўшчыны, ён непазбежна вынятковвае за свае межы пэўных адзінак ці сацыяльныя групы. У нас ёсць сітуацыя міграцыі, ну, в тым сэнсе, што Тугоўскі, што ўсе астатнія разглядаюць сябе як эмігрантаў. І пры гэтым можна сказаць, што калі мы кажам пра міжваенную Беларусь, гэтае пачуццё эмігранту, яно насамрэч было аднолькава для ўсіх, у тым сэнсе, што тыя, хто жылі па ўсходнюю мяжу ў савецкай Беларусі, тыя, хто знаходзіліся ў Вільні ці проста ў заходняй Беларусі, яны ўсё адно пачуваліся не зусім на бацькаўшчыне, не радзіма, як адзіная непадзеляная Беларусь знаходзілася ў прышласці. І вось гэтая сітуацыя эмігрантства, гэта сітуацыя своеасаблівай такой монтажнай склейкі паміж уласным жыццёвым праектам і эга-канцэпцыяй і нацыянальным наратывам. Мы бачым, як героі Вальтера і як беларускае студэнцтва змяшчае свае ўласныя экзістэнцыяльныя праекты, жыццёвыя, біяграфічныя, у нейкі эсхаталагічны ці месіянскі гарызонт, які звязаны з вяртаннем на бацькаўшчыну. Беларусь асэнсоўваецца як гвалтам пазбаўленая вышэйшай культуры, як на той момант прастора сацыяльнай і нацыянальнай нероўнасці. І сваё ўласнае вяртанне на Беларусь асэнсоўваецца як прадвесце вяртання самой Беларусі у стан справядлівасці і яе сапраўднай культуры. Тамашевіч, які з'яўляецца раманным адлюстраваннем Томаша Грыба, кажа наступныя словы. На нашай бацькаўшчыны, паўтараю, зараз зіма. Ні адзін і ні два чалавека выходзяць на дарогу і глядзяць, куды паварочваецца сонца, калі ж прыйдзе нарэшце сапраўдны дзень, калі засмяецца, зазелянее радасна зямля, калі прыляцяць ластаўкі, першыя весніцы вясны. Мы все з вами гэтыя ластаўкі, грамадзяне. Мы панясем культуру, уласную культуру ў свае родныя хаты. І што тады будзе, глядзіце, калі мы ўсе, далучыўшыся да сучаснай еўрапейскай культуры, з'явімся цэлай грамадой на родных палёх. Сапраўды, грамадзяне, будзе нешта новае ў гісторыі.
Гэта ён прамаўляе на імпрэзе, зладжанай беларускай грамадою, і вось ён як бы звяртаецца да беларускага студэнцтва з гэтымі словамі. Тут мы бачым акурат гэты вось эсхаталагічны наратыў. Вяртанне на Беларусь накладваецца на ідэалагемы вяртання сонца, такія земляробчыя, асветніцкія ідэалагемы, у тым сэнсе, што ў асветніцтве інтэлігенцыі, вышэйшай культуры гэта святло. І пры гэтым вяртанне на радзіму па сутнасці разглядаецца як своеасаблівая самаахвярная смерць. Вось гэтая фраза «мы панясем культуру, уласную культуру ў свае родныя хаты», і калі прыгледзецца, яна ўся саткана з парадоксаў. Як можна уласна несці ці прыносіць культуру? Як магчыма сабраць вечаровае праменне на захадзе, каб ператварыць яго ў святанак на ўсходзе? З'яўляецца адразу пытанне, ці не мае кожная з лакальных культур свой рытм і тэмп развіцця, і яна спачатку мусіць выспець, каб прынесенае разглядалася як уласнае. І тут з'яўляецца яшчэ куды больш падступнае пытанне, хто гэтыя мы, якім наканавана прынесці ўласную культуру ў свае хаты. Што разглядаць як уласную культуру і хто прыналежыць да гэтага кола сваіх хатаў. І плюс да таго бачна, што вось гэтая уласна прышласць, да якой звяртаецца Тамашевіч, яна зусім незразумелая і зноў жа такі хутчэй эсхаталагічная. Будзе нешта новае ў гісторыі. Што і якім чынам не сказана і відавочна не прадумана. І уласна у дзеі рамана вось гэтая зададзеная нібыта еднасць беларускай супольнасці адразу развальваецца. Адзін з антаганістаў нашага галоўнага героя Тугоўскага адразу ўскідваецца і пачынае казаць: тут Тамашевіч клікаў нас кудысьці, як той чыжык у казцы Максіма Горкага. Але я ведаю, грамадзяне, што ёсць вышэйшыя культуры, да якіх імкнуцца маладыя народы. Адпаведна, ён заклікае да рускасці, рускай культуры, і яго з скандалам адразу выганяюць з гэтай імпрэзы беларусаў. Адзін з герояў прамаўляе: скандал ускрыў цёмны бок нашага грамадскага жыцця, уласне прысутнасць чужых шкодных нам элементаў. І места сапраўды, як казаў сябра Тугоўскай, Тугоўскі ў расійскім камітэце. Дзеля гэтага я па-сяброўскі папрашу іх пакінуць мой пакой. Адпаведна, толькі што прамоўленая еднасць адразу развальваецца. З другого боку мы бачым, вось як гэта, як я казаў, монтажная склейка эга-наратыва і эсхаталагічных месіянскіх спадзеваў спрычыняецца да нейкіх парадоксаў асэнсавання ўласнага жыцця. Тугоўскі разважае, што ён гатовы ахвяраваць уласным жыццём і сваёй асобай у імя бацькаўшчыны. Ён гатовы стаць гэтай ластаўкай, якая панясе культуру ў родныя хаты. Але для гэтага яму ўсяго толькі патрэбна, каб яго пакахала Вярхоўская. Хіба ён так ужо і шмат просіць. То бок, замест таго, як
каб разглядаць сябе як гэты вось прасвет быцця, які нічым не акрэслены і вырашаны на свабоду, ён разумее сябе ў межах пэўнага месіянскага праекту і кажа: ну калі у мяне такая ганаровая місія, хіба лёсу шкада зрабіць, каб проста мяне пакахала дзяўчына. І мы бачым вось як трагедыя нашага героя Тугоўскага — это трагедыя чалавека, які з традыцыйнай культуры выхаплены і трапіўшы ў гэты гвалтоўныя варункі мадэрну, бяжыць ад уласнай індывідуальнасці і партыкулярнасці, які насамрэч не акрэслены нічым апроч выпадку, у нейкія утульныя межы месіянскіх наратываў, і па сутнасці гэтая трагедыя з'яўляецца нашага героя уцялесненнем цяжару станавіцца самім сабою. Там у нас у рамане будзе шмат разважанняў пра алтар бацькаўшчыны, на які трэба прынесці ў ахвяру сваё ўласнае жыццё і жыццё іншых. Гэтая бацькаўшчына, як пэўны хранатоп роджаных пад Сатурнам, гэта месца, дзе заўжды ёсць месца подзвігу, але няма месца для звычайнага жыцця. Апісанні падзеяў на радзіме можна прывесці ізноў жа такі: гінулі ластаўкі, захопленыя зімой на бацькаўшчыны, маладыя студэнты, звабленыя з утульнай прагі святлом ідэалу сацыяльнай роўнасці і нацыянальнага вызвалення, гінуць у турэмных халатах на дошках. І ў той жа ну і напэўна я яшчэ зачытаю найбольш цікавы ў гэтым сэнсе адцінак. Беларускі рух не стаў настолькі шырокім і моцным, каб з ім лічыліся, як з вялікім культурным з'явішчам. Яшчэ трэба несці шмат мук, трэба праліць нямала крыві, каб нарэшце рух стаў не толькі крамолай, не толькі бунтам незадаволеных галодных мас, але каб ён стаў моцным і быў глыбокім, як само жыццё, як патрэба жыць і дыхаць, каб ён атрымаў усесветную сімпатыю. Толькі кроў, гэта неўміручае каханне, можа выклікаць сімпатыю людзей. Толькі ахвяры могуць прыняць вянок перамогі. І толькі жывыя людскія ахвяры могуць прымусіць схіліць галаву самых заўзятых ворагаў. Болей ахвяр. І яны неслі ахвяры, гэтыя маладыя беларускія рыцары, гэтыя бяздумныя гладыятары, не шкадаваўшыя свайго жыцця. Яны гінулі ў турмах і ўміралі ў турэмных шпіталях як арыштанты. Глядзіце, Віктор Вальтер гэтаксама, як і Канчэўскі, згадвае Геракліта. Ён згадвае гэтую раку, якая ўвесь час змяняецца. Відавочна, што бы там не думаў сам Геракліт, для Канчэўскага і Вальтера такой ракой, у якую нельга зайсці двойчы, з'яўляецца чалавечае жыццё. У ягонай зменлівасці, пратэічнасці, неакрэсленасці. І вось у якасці аднаго з спосабаў выйсця з гэтай гераклітаўскай сучаснасці, якая штохвілю аспрэчвае і падмывае ідэалы у нейкую шчасную будучыню, разглядаецца ахвяра і ахвярапрынашэнне і гвалт у адносінах да дакладнасці месіянства. Уласна, вось
гэты момант я бы хацеў падкрэсліць у сённяшняй лекцыі. У тым сэнсе, што ёсць цяжкія і вельмі незручныя пытанні, якія ставяць гэтае агаленне караля, агаленне дзяржавы як механізма гвалту, агаленне законаў як працягу гвалту тэма Беніяміна. І здаецца, што адказ мусіць быць адзін і відавочны. Але у нас тут раптам з'яўляецца Абдзіраловіч і кажа, што насамрэч усе гэтыя дакладнасці ідэяў, яны не адпавядаюць льючейся форме жыцця. І насамрэч адказаў можа быць шмат, і галоўны адказ – гэта адвечны шлях сэрцам, які адбіраецца сэрцам і дае магчымасць ісці шляхам любві, салідарнасці, кааперацыі. Але відавочна, што гэты шлях, адвечны шлях Канчэўскага і ў той час і сёння дадзены праз адценне, праз антаганізм са шляхам гвалту, як здавалася б відавочным адказам на гвалт. Вось прыблізна такую думку я спрабаваў данесці сённяшняй лекцыі. Можа, крыху складана і няўцямна, але хацелася б пачуць нейкія пытанні, калі можна. Ніхто нічога ў мяне не спытае. Добра. Ведаеце, я яшчэ хацеў адзін момант, незначны, але забыўся. Вось у нас ёсць гэтая тэма Сатурна. У нас ёсць Сатурн, які нечакана стаў галоўнай зоркай для Тугоўскага, відаць, і для самого Віктара Вальтера ёсць гэта апісанне ўласнага жыцця Беніяміна, як я нарадзіўся пад знакам Сатурна, і проста у якасці ілюстрацыі хацелася б прывесці, зараз паспрабую дэманстрацыю экрана. Нельга. Окей, просто паглядзіце Гою, малюнак, які завецца «Сатурн пажырае ўласнага сына». Гэта відавочна, што сюжэт вядомы, на які малявалася не раз. Гэта, ізноў жа такі, сюжэт міфалагічны ў тым сэнсе, што Сатурн – гэта ў нас той самы Кронас, які той самы час, і там у індусаў Шыва у выглядзе Махакалы гэтаксама зжырае уласныя паражэнні, але нідзе мы не сустрэнем нагэтулькі цяжкага, роспачнага перажывання вось гэтага сюжэту, як у Гоі. І гэта ізноў жа такі адлюстраванне гэтага пачуцця гісторыі як гвалту. У тым сэнсе, што непасрэдна перажыванні вайны і гэтых падзеяў нараджаюць вось гэтую картыну, малюнак. І вось
можна паспрабаваць зрабіць гэты такі трохкутнічак. Ёсць Беньямін, ёсць Віктор Вальтер і ёсць Гоя з ягоным Сатурнам. І ўсе яны злучаны вось гэтым ідэяй Сатурна, зоркі меланхолікаў, якія ніяк не могуць трапіць у рэчышча ўласнага жыцця. Все, цяпер дакладна все, і хацелася ўсё ж такі, каб нехта ж нешта ў мяне спытаў, ці зразумела ўвогуле, што я спрабаваў данесці сённяшняй лекцыі. Дзякуй за лекцыю. У мяне не столькі пытання, колькі тое, куды зараз памкнулася думка. Вы казалі, што вось на пачатку стагоддзя уся гэта ідэя Сатурна, уся гэта касмічная ідэя, у тым ліку яна неяк вабіла нас. Але пасля мы чамусьці задумаліся пра тое, што мы такая маленькая нацыя, і мы толькі там складнічак у вялікай імперыі, і яно неяк дагэтуль вісіць над намі. І ці ёсць нам ад чаго адштурхнуцца, каб выйсці зноў на гэтае касмічнае пытанне, каб гэта зноў стала для нас чымсьці блізкім і зразумелым? Я ўсё ж такі тут выступаю найперш як інтэлектуальны гісторык, а не уласна філосаф. У тым сэнсе, што пакуль асноўныя мае думкі развіваюцца з нагоды спробаў зразумець нейкія гістарычныя падзеі і канстэлляцыі. І я не ведаю, ці варта нам вяртацца ў свой утульны маленькі беларускі сусвет, ці патрабуецца нам зверху гэты дах зорнага неба, але вось проста такая укінутая думка, што мы амаль пачынаем з Богдановича, і ў Богдановича вельмі гучыць гэтая тэма зорнага неба. Пасля прыходзіць паэзія сацыяльная, паэзія вызвалення, якая куды больш зацікаўлена нейкімі падзеямі ў нас пад нагамі, а пасля гэтае зорнае неба наноў успыхвае у літаратуры і думцы заходняй Беларусі. І відавочна там цалкам звабіла душу Драздовіча, але гэтая тэма таксама вітае у шматлікіх развагах, тэкстах, вершах заходніх беларусаў. Я бачу пытанне ў чаце. Дякую, я першы раз читаю. Дякую. Гвалт як стратэгія, сінонім самагубства, прынамсі, я кажу, гэта нейкая такая агромістая тэма. Я зараз шмат на гэты конт читаю, гляжу. У нас ёсць першае вызначэнне дзяржавы як сродку гвалту, манаполія гвалту. Ёсць тэма рэвалюцыі як адказа на дзяржаўны гвалт. Ёсць Сартр, Фанон, Беньямін і шмат хто пра гэта пісаўшы. Але мы зараз з вами гутарылі пра роджаных пад Сатурнам, і там гэта відавочна. Так, у нас герой, які напісаў, у нас герой кнігі у кнізе, ён напісаў, нават не кнігу, а некалькі радкоў, некалькі аркушоў пра тое, што вось ёсць верабі, ёсць коршуны, ёсць адразу народжаныя пад зоркай Сатурна, якім нічога не свеціць у жыцці, і
гэтым тэкстам уласна сканчаецца раман у тым сэнсе, што ляжыць гэты тэкст. Віктор Вальтер яшчэ раз яго прыводзіць і кажа, што вось не загінуў Тугоўскі, а што аркушы паперы зацярушвае снег. То бок знікае цалкам наш Тугоўскі, застаецца ягоны гэты тэкст. Гэты тэкст гэта тэкст самагубцы, і як самагубства ён абірае шлях тэрору, беларускага тэрору як адказ на падзеі міжваеннага часу. Можно ли получить ссылку на запись по данной лекции позднее? Я так разумею, что можно. Так. Ага. Пытанне тут можа быць больш шырокае, чым проста міжваенная сітуацыя ў заходняй Беларусі. Ці можна наогул для чалавецтва вельмі актуальнае, ці можна без гвалту вырашаць праблемы. Потому что заўсёды у нас свет падзелены на людзей, которые несправядліва з той ці іншай прычыны аказаліся у нейкай сітуацыі, з якой яны не бачаць выйсця. І гвалт — это самае першае, што прыходзіць на думку. Так вот, акрамя ўсяго таго, нават і дзяржавы, як вы кажаце, што это дефиниция державы. Это Монополия на гвалт. Нават держава теперь разглядает, что это придуманная в 19 стагодзе пенітенциарная система, якая еще, может быть, недавней заменила некую іншую там систему. И она так само себе отжила, что проблемы громадства гвалтом вырашыць на доўгі час не можна. Або мы самі, як чалавецтва, поборемся. Деструкцыя, самадеструкцыруемся. Я разумею, што Вальтер такога, может быть, нам не дасць, но думка весь час смярдзіць, як і ў нашым цяпер грамадстве таксама, канкрэтна ў беларускім, як вырашаць праблемы не гвалтоўна. Дайце нам рэцэпт. Я думаю, не так уже шмат засталося часу. Асноўная частка напісана. Гэта зусім не рэцэпт і адзінае выйсце, але праз некалькі дзён, я думаю, будзе гатовы. Я зараз раблю рэцэнзію на кнігу, здаецца, 19-го года, якая акурат прысвечана таму, як магчыма уяўляць палітыку па-за тэмай гвалту. Ці магчыма з сённяшняга нашай сітуацыі, сённяшняй нашай веды паставіць пытанне палітыкі, якая бы не вызначалася гэтай вэбраўскай дэфініцыяй монополіі на гвалт. Не думаю, што там будуць все адказы, але некаторыя думкі, магчыма, і аўтаркі, і мяне вы пазнаёміце, можа, тады. Але сёння мы пра Вальтера размаўляем. Так, пра Вальтера больш-менш зразумела. Чалавек з нацыянальнай сістэмы, которая не выйграе ў міжваенныя часы. З сацыяльнай сістэмы ён таксама быў самай нізу. Супраць яго цэлы свет. Таму это натуральная думка першая чалавека ісці за гэтым змагацца. Або загінуць пад Сатурнавым небам. Это один з способаў вырашэння несправядлівасцю. Ну, так. А кто-нибудь яшчэ что-нибудь скажа? Бо ведаеце, я кажу, у адрозненне ад мінулай лекцыі і будучых двух, дзе ў мяне ўсё
продумана, усе канцы падвязаны. Гэта некае такой вось адказ на непасрэдныя падзеі, дзе шмат чаго не завязана і не дадумана да канца, таму насамрэч тут патрэбна нейкае супольнае мысленне, а не лектар, які даносіць да вас дакладныя рэцэпты і адказы. Але ладно, можа пасля хто-небудзь што-небудзь прыдумае. Я думаю, дакладна трэба прыдумаць нейкую сістэму зваротнай сувязі, каб гэта не толькі онлайн адбывалася. Ну што, тады будзем развітвацца, напэўна. У меня еще была одна увага про это. Нести культуру у свою родную хату, до своих родных бацькоў. Это таксама такая студэнцкая думка. Ну, вот я и кажу, не только межвоенная, так что любы малады чалавек ведае, што мы нашмат лепшыя за бацькоў. Не, ну вось я кажу, што калі адвечным шляхам гэта сапраўды такі адвечны тэкст, у тым сэнсе, што вельмі шмат адказаў і думак у ім знайшлі сучаснікі, і пры гэтым мы чытаем зараз, і падаецца, што таксама наш сучаснік пісаў. Вось я не ведаю, як бы адгукнуліся на Віктара Вальтера і «Роджаных пад Сатурнам», калі б ён усё ж такі надрукаваў. Але сёння гэта гучыць, ну, вось, нібыта гэта наш сучаснік напісаў, і там шмат нейкіх дробязяў пра тое, што, ну, акурат прыехаў студэнт у гэтую Прагу, паспрабаваў гэтага пражскага багемнага жыцця і, прыехаўшы дадому, не змог апрануць татаў кажух, бо ён смярдзіць. І вось там гэта сапраўдна становіцца сімвалам гэтага аблуднага шляху пражскага студэнцтва, бо яно не зможа вярнуцца да роднай хаты, дзе толькі гэтыя смярдзючыя бацькавы кажухі, гэтак далей, гэтак далей. Там шмат такіх момантаў цікавых. Юнацкі максімалізм. Ну, что никто ничего не писал, никто ничего не испытал. Окей, давайте тогда до наступного разу развитываться. Попередньо, наступного разу у меня там дзіўнаватыя метафоры, прышчэпкі да дрэвах і так далей, але ўсё гэта насамрэч досыць проста описывается в тым сэнсе, што я паспрабую зразумець адвечным шляхам не вось у такім рэчышчы гісторыі філасофіі, хто на каго паўплываў, а менавіта як нейкую падзею культуры, калі ёсць традыцыйная беларуская культура, ёсць беларуская літаратура, і раптам туды ўкідваюцца тэмы цалкам сучаснай, тагачаснай еўрапейскай філасофіі, Бергсона, Ніцше і так далей. Все гэта прарастае нейкім плёнам у тым ліку і у заходняй беларускай культуры. Вось гэта будзе тэкст, тэма на наступнай лекцыі. Все, дзякуй. Да сустрэчы. А што пачытаць? Не шмат. Ну, па-першае, адвечным шляхам у нас будзе. Я думаю, досыць падрабязна спыніцца яшчэ на гэтым пераможаш Сулімы. Я так і не зрабіў спасылку, але, глядзіце, ёсць гэтая бібліятэка Врублеўскіх, літоўская, там літоўцы лічбавалі. І там ёсць гэты зборнічак, ён завецца «Заходняя Беларусь». То бок, калі набраць бібліятэка Врублеўскіх, знойдзеце гэты літоўскі сайт, набіраеце «Заходняя Беларусь», там зборнічак думкі заходніх беларусаў. Там будзе, дарэчы, 2 тэксты каншэўскіх, не так і вядомых. Это акурат нарысы гісторыі кааперацыі і плюс верш «Мы разам», пра які я крыху згадаў папярэднім. Можна іх прачытаць, дарэчы. І там будзе гэты даўгі і блытаны тэкст Сулімы Самойлы. Гэтым пераможаш. Гэта
напэўна, ўсё ж такі другі па значнасці філасофскі эсэ заходняй Беларусі. Вось як своеасаблівы плён гэтай прышэпкі адвечным шляхам, я таксама паспрабую зразумець і гэты тэкст у тым ліку. Окей. Дякую тады. Дякую вам вялікі. До сустрэчы. До сустрэчы.